Рады вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст». Нядзеля, 17:40, і мы традыцыйна сустракаемся тут, у Міністэрстве дзяцінства. Рыхтуйцеся, сёння тэма будзе блізкай для кожнага з вас. І кожны з вас сёння зможа актыўна паўдзельнічаць у разнастайных практыкаваннях і многа даведацца пра сябе. А зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Валерыя. Вітаю вас! Марк. Прывітанне. І Вікторыя. Добрый вечар. Рада вас вітаць, паважаныя сябры, ў нашым Міністэрстве дзяцінства. А зараз у мяне адразу ёсць заданне для самых уважлівых гледачоў. Сябры, не ведаю, заўважылі вы ці не, але я заўважыла. І зараз я хочу папрасіць нашых міністраў прывітацца з вами яшчэ раз, калі ласка. Вітаю вас! Прывітанне! Добрый вечар! Вероніка, можна мы падкажам нашим сябрам? Конечно. Звяртайце ўвагу на рукі. Калі людзі вітаюцца адзін з адным, часта могуць падняць руку ці ветліва памахаць. Я мяркую, што ўжо зусім зразумела стала. Глядзіце, нехта з нас і вас вітае гэтай рукой, а нехта гэтай, левай ці правай. Паважаныя міністры, з вашага дазволу я таксама хачу павітаць нашых гледачоў, як кажуць, адной левай. Ну, а зараз, сябры, давайте прадставімся, хто які сёння міністр, калі ласка. Я міністр дзіцячай псіхалогіі. Я міністр вывучэння здольнасцей для ўшэй і праўшэй. А я міністр раскрыцця талентаў. Ну, напэўна, нашыя гледачы ўжо здагадаліся, якая асноўная тэма нашага сённяшняга пасяджэння. Мы будзем гаварыць пра асаблівасці левай і правай рукі. А зараз, сябры, я вам хачу прадставіць некаторыя прадметы. Вы бачыце іх каля сябе на стале, з якімі мы сустракаемся фактычна штодзень. Ну і калі ласка, паспрабуйце, якой рукой вам больш зручна карыстацца тым ці іншым прадметам. Калі ласка, Валерыя, у якую руку мышку возьмеш? У правую. А Вікторыя? У левую. Якой рукой больш зручна памераць рулеткай нешта? Левай. Левай больш зручна. Правай. Правай. Левай. І зручна табе гэтымі нажніцамі левай рукой рэзаць? А мне правай. Вікторыя, якой рукой зловіць? Левай. Ловіць. Марк, лови. Дзвюма рукамі. Кідай мяне. Я таксама дзвюма зловлю. Мы просто паглядзелі, што кожны з нас, сябры, у жыцці карыстаецца і левай рукой, і правай, нават такімі звычайнымі прадметамі, якія ёсць штодзень у кожнага школьніка, напрыклад, як алоўкі, нажніцы. Вероніка, мы заўважылі, што вы таксама віталіся з гледачамі левай рукой. Ляўшы і праўшы бываюць не толькі сярод дзяцей, але і сярод дарослых. Я нават ведаю, што людзей, якія пішуць левую руку, не так уж і мала, больш за 10%. Кожны 10. Я чула, што некаторыя людзі пішуць і левай, і правай рукой. Ведаеш, як называюць такіх людзей? Амбідэкстры. А раптам я таксама амбідэкстры. Я магу і другой рукой пісаць, толькі не спрабавала ніколі. Як зразумець? Кожны з нас валодае сваімі унікальнымі здольнасцямі, сваімі унікальнымі талентамі. І нават мы пра іх можам часам і не ведаць. А каб разабрацца ў сваіх здольнасцях і сваіх талентах і таксама сваіх магчымасцях, сёння мы запрасілі ганаровага госця, псіхолага. Сустракайце Хілько Вольга Івановна. Вітаю вас, паважаныя міністры. Мы таксама рады вас вітаць, Вольга Івановна. Псіхолага у нас яшчэ не было ў Міністэрстве дзяцінства, таму у нас адразу да вас пытанне, што ж гэта за навука такая, псіхалогія, і хто такі псіхолог? Псіхолог – гэта лекар для душы. Гэты лекар, ён не лечыць прастуду, а ён лечыць нашы думкі і адчуццё. Таксама, калі вы хвалюецеся перад школьным спектаклем, ці хтосьці вас пакрыўдзіў, псіхолог, ён
адкажа, чаму гэта адбываецца і як з гэтым можна справіцца. Я ведаю, сябры, што сёння да нас Ольга Івановна падрыхтавала разнастайныя практыкаванні, але найперш, Ольга Івановна, мы таксама для вас падрыхтавалі адно выпрабаванне. Сярод удзельнікаў сённяшняга пасяджэння ёсць і тыя, хто піша левай рукой, і тыя, хто піша правай рукой. Ці здагадаецца псіхолог, хто ляўша, а хто праўша. Гэта заданне вельмі складанае, але я пастараюся справіцца. Я таксама хачу паўдзельнічаць, добра? Я хацела бы папрасіць вас паўяўляць мэту. Паўяўляйце, што вы будзеце страляць. Для гэтага патрэбна закрыць одно вока і, уяўляючы, прыцэльвайцесь да той мэты, паспрабуйце, калі ласка. Толькі насамрэч не кідайце, добра, тут адзін у аднаго. Мы гледачоў таксама просім далучыцца да нашых практыкаванняў, але захоўвайце меры бяспекі. Так, а зараз адкажыце, хто якое вока закрыў? Левая. Так, левое вока вы закрылі, Валера. Я правая. Вы? Я правая. Правое вока. Правая. Вы правая, а вы якое? Правая. Правая. Тыя, хто закрыў правое вока, вы леўша. Той, хто закрыў левый вока, той праўша. Вось тут псіхолог трапіў у мэту. Так. Марк. Левша. Ляўша. Вікторыя. Ляўша. Праўша. Я ляўша. Так. Мы уже заўважылі, што левай ці правай рукой пішуць як і дзеці, так і дарослыя. А калі становіцца зразумела, якой рукой хто будзе пісаць? Яшчэ ў маленстве можна заўважыць, якой рукой дзіця бярэ лыжку. А дзвюмя руками адразу можна пісаць добра? Ну, можна паспрабаваць практыкаванне, якое гэта будзе трэніраваць. Патрэбна папера, Ну, ёсць нататнічкі. аловкі, і адначасова патрэбна дзвюмя рукамі напісаць спачатку лініі. Паспрабуйце, калі ласка. А зараз паспрабуйце дзвюмя рукамі намаляваць квадрат. Добра, малайцы. Гэтае практыкаванне можна з лёгкасцю выконваць нашымі гледачамі дома. Уважаемый ганаровы гость, я міністр раскрыцця талентаў. У мяне важнае пытанне. Ці залежаць нашы таленты ад таго, якой рукой мы пішам? Наш цудоўны мозг, наша цудоўная галава, яна мае две часткі. Правае і левае паўшар'е. Тыя дзеці ці дарослыя, у якіх лепей пісаць правай рукой, у гэтых людзей вельмі добра развіта левае паўшар'е. І наадварот. Лічыцца, што хто праўшы, у іх лепей атрымаецца логіка і аналітычнае інфарміраванне. А людзі, у каго лепей развіта правае паўшар'е і лепей пісаць левай рукой, Ну, хто ляўша. леўша, так. У гэтых людзей лепш атрымліваецца фантазіраваць. Але кожны з вас таленавіты, і кожны з вас мае шмат талентаў. Таленавітыя ёсць і ляўшы, і праўшы, і спартсмены ляўшы, і спартсмены праўшы. Тут няма ніякіх абмежаванняў. Вельмі добра, што вы пра спартсменаў сказалі. Адразу захацелася актыўных заняткаў. Штосьці мы засядзеліся. Можна зрабіць невялічкі перапынак? Можа быць, у вас ёсць актыўныя заняткі для нас? Канешне, ёсць і для вас, і для гледачоў. Хачу прапанаваць вам актыўную гульню «Самалёт». Што трэба рабіць? Спачатку, калі я кажу «самалёт», вам трэба прысесці. Так, калі я кажу «бервяно», вам трэба пераскочыць. Калі я кажу «камень злева», вам трэба ухіліцца ў правую сторону. Так, калі я кажу «камень справа», вы ухіляецеся ў левую частку. Спачатку я з вами, а потом я буду вас блытаць. Я так разумею, што гэта не проста фізкультура, так? Нет, Гэта яшчэ і гульня на развіццё. На развіццё увагі, а таксама на адчуванне правага і левага боку. Ну што, давайте Давайте паспрабуем. Самолет. Бервяно. Камень злева. Камень справа. Бервяно. Ага. Камень справа. Заблыталі сакратара. Ага. Камень злева. Самолет. Самолет. Я і не устаю. Бервяно. Камень злева. Камень справа. Камень справа. Камень злева. Молодцы.
Добре, дякую велике. Калі б ми налічвалі бали, у мяне, напэўна, было б меней за ўсіх. Нешта заблытаўся адказны сакратар. Як справіліся нашы міністры? Добра. Як вам? Спадабалася гэта гульня? Спадабалася нам. Ці ёсць яшчэ падобныя гульні? Да, гульні яшчэ вельмі многа. Адной з гэтых гульня з мячом. Ёсць усё ў міністэрстве дзяцінства. Так, там што трэба зрабіць? Вам неабходна гэтак мяч взяць у правую руку. Так, дзе у нас правая рука? правая Все рука. памятаюць, дзе правая рука? І вам патрэбна кінуць гэты мяч другому чалавеку да правай рукі. І зараз гэты мяч трэба кінуць левай рукой да левай рукі. Малайцы. Левай прасцей. Так. Валерыя, складаней лавіць левай рукой. Малайцы. Легчэй. Лягчэй. Легчэй правой рукой кидать, а левой ловить. Так. Ольга Івановна, гэта трэніроўка, я так разумею, не толькі для рук, але таксама яшчэ і вельмі добрая трэніроўка для галавы. Так. І таксама гэтая гульня павысіць добры настрой. Мне падаецца, што можна рабіць ужо такімі традыцыйнымі актыўныя перапынкі ў міністэрстве дзяцінства. Дарэчы, паважаны міністр, вам спадабаліся практыкаванні? Мне спадабаліся практыкаванні. І калі мы за столом сидзелі, і актыўныя. Вельмі добра, калі ёсць перапынак. Я ніколі не думаў, што гэта так цікава разбірацца ў сваіх магчымасцях і здольнасцях. А я дапомню, калі я зразумела, што сапраўды мы можам валодзець разнастайнымі талентамі. Галоўнае не спыняцца і прыслухвацца да сябе. Паважаныя міністры, вы таленавітыя, усё ў вас атрымаецца. Я жадаю вам і нашым гледачам працягваць развіваць свае таленты. Дзякую за такія добрыя пажаданні. Ну а зараз у нас афіцыйная частка нашага пасяджэння, і нам з міністрамі, з гледачамі неабходна падвесці вынікі. Вывучаць псіхалогію вельмі цікава. Можна многа даведацца і пра сябе. Вучыцца і развіваць свае таленты – гэта як адкрываць новыя сусветы. У гэтым свеце ёсць і леўшы, і праўшы, і кожны мае свае здольнасці і свой талент. Ольга Івановна, я напісала гэты дакумент левай рукой, а якой рукой вы будзеце яго падпісваць, я не заўважыла. Яшчэ, калі ласка, калі згодны, стаўце свой подпіс, а мы паглядзім. Псіхолог ляўша ці праўша? Праўша. Праўша. Незалежна ад таго, якой рукой мы пішам, левай ці правай, але кожны з вас, сябры, паважаныя міністры, гледачы, разумны, таленавіты і унікальны. Можа быць, псіхолог дасць нейкае хатняе заданне для нашых і міністраў, і гледачоў. Я ведаю, вы гуляеце ў актыўныя гульні. Паспрабуйце, калі ласка, пайграць не той рукой, якой вы часцей это робіце, допустим, ляўшы левай, праўшы правай, а процілеглай. Паспрабуйце гэта зрабіць як эксперымент. Паважаныя міністры, будзеце таксама такое хатняе заданне рабіць? Будзем. Ось, бачыце, в нашым міністэрстве як добра. Мы нават можам хатняе заданне даваць міністрам, правда? Ольга Івановна, дзякуем вам вялікі за удзел і за тое, што вы нам сёння распавялі пра такія цікавыя здольнасці левай і правай рукі, пра нашыя таленты. Дзякую вам. Дзякую за запрашэнне. І на гэтым пасяджэнні міністэрства дзяцінства завершана, але наперадзе, сябры, нас традыцыйна чакае чытанка. Будьце разам з намі. Дарагія сябры, сёння мы многа гаварылі пра магчымасці і здольнасці левай рукі і правай рукі, але ёсць у гэтым свеце і асаблівыя рукі, пра якія напісала Вера Вярба. Сёння мы з вамі прачытаем верш «Матуліны рукі». З маленства яны нас да сэрца гарнулі, пяшчотныя, добрыя рукі матулі. Што зранку працуюць няспынна і лоўка. Дачушку накорміць, прычэшаць галоўку. Пашыюць кашулю, правераць задачу і сына суцешыць, калі ён заплача. Матуліны рукі нас цешаць, галубяць. Так шчыра, як маці, ніхто нас не любіць. Матуліны рукі адзіныя ў свеце, шануйце, любіце,
заўсёды іх дзеці. Вось такі цудоўны верш напісала Вера Верба. Мы вельмі вам раім вывучыць яго таксама на памяць. На гэтым наша праграма завершана. Мы з вами сустрэнемся вельмі хутка. Роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!